Імя гэтага чалавека абышло ўсю Европу. Аднак з аднаго боку мяжы яго называлі шчытом і апошняй надзеяй дзяржавы, з другога чалавекам, які, відаць, прадаў душу д'ябла. Бяспечна толькі адно. За ўсё сваё жыццё гэты Літвін не зведаў аніводнай паразы. Аднойчы ка двару вялікага князя літоўскага, рускага і жамойцкага віцеля прыбыў падарожнік. Ён паклаў свой меч і пажадаў верна служыць літвінам, але гэтая прапанова была сустрэта вельмі недаверліва. З аднаго боку падарожнік быў нашчадкам вядомага Александра Невскага, з другога Таўмонта, забойцы першага літоўскага караля Міндоўга. Спрэчка паміж уладарамі ўзнікла з-за жанчыны. Кароль запрасіў княгіню на пахаванне яе сястры і вырашыў узяць з ёй шлюб. Яе сапраўдны муж Таўмонт не змог доўга цярпець гэтую ганьбу. Ён падсцярог Міндоўга, а потым і перабіў амаль усіх яго нашчадкаў. Магчыма, новы ўладар літвінаў вырашыў выпрабаваць Давыда. Таму ён адаслаў свайго новага васала кашталянам у адзін з самых небяспечных замкаў княства – Гарадзенскі. Гародня ў той час была фарпостам славянскага свету. Яна знаходзілася недалёка ад мяжы з крыжакамі, і яны даволі часта бралі замак у аблогу. Яго абарона была непасрэдным абавязкам Давыда. І князь выконваў яго вельмі паспяхова. У 1305, 1306, 1311 і 1324 годах крыжакі спрабавалі захапіць Гародню, але безвынікова. Прозвішча князя Давыда – Гарадзенскі, атрымана пасля ўдалых дзеянняў падчас аблогі горада, а шчыт панямоння, па некаторых звестках, атрымана пасля абароны сталіцы Вялікага княства Навагрудка. У 1314 годзе, калі крыжаносцы напалі на Навагрудак, Давыд з невялікім войскам падпільнаваў іх і ледзь не напалову перабіў, захапіўшы 1500 коней і нарабаваных дорог. Прайшоўшы крыжацкім шляхам ад Навагрудка в адваротным кірунку, Гарадзенскі князь знішчыў усе варожыя атрады. Тым самым адступленне недабітых рабаўнікоў ператварылася ў бязладныя уцёкі. Назіраючы за гэтымі ўдалымі вайсковымі дзеяннямі Давыда, наступны князь Гедамін вырашыў парадніцца з ім. 5 дачок Гедаміна ўзялі шлюб з каралямі, вялікімі князямі, а 6-ую ён выдаў за Давыда. Хутка в іх з'явіліся першыя дзеці. Давыд вырас у Пскове. Таму, калі яго жыхары запрасілі дапамогу ў барацьбе з крыжакамі, гарадзенскі кашталян не змог ім адмовіць. Фактычна, гарадзенскі кашталян з'яўляўся яшчэ і пскоўскім князем. Пскавічы некалькі разоў прапаноўвалі яму заставацца ў іх назаўсёды, але пасля кожнага паходу Давыд вяртаўся дадому. У 1324 годзе Давыд адбіў чарговы наступ на Пскоў, але па вяртанні застаў толькі попел. На дом гарадзенскага кашталяна нечакана напалі 3 нямецкія рыцары разам з 600 кнехтамі. Па меркаванні даследчыкаў падчас набегу загінула жонка і ўсе дзеці Давыда. У 1326 годзе Давыд здзяйсняе вялікі набег на Прусію. Ён нечакана з'яўляецца ў бранденбургскай манархіі, рухаецца праз усю ўсходнюю Еўропу, даходзіць да кватэры Тэўтонскага ордэна. У мастацкай літаратуры захавалася легенда, што Давыд, каб адпомсціць крыжакам за жонку, прадаў душу д'яблу. На думку даследчыкаў, сакрэт поспехаў Давыда Гарадзенскага у незвычайнай ваеннай тактыцы. Некаторыя прынцыпы, якой і дагэтуль прымяняюцца ў падраздзяленнях спецназа. Памёр Давыд Гарадзенскі ад удара здрадніка, мазавецкага рыцара Анджэя Госта. Цела князя дружыннікі на шчытах перанеслі да самой Гародні.
Па легендзе потым яны разышліся па свеце, бо не змаглі знайсці сабе больш дастойнага ўладара і больш таленавітага ваяра.